Добрый дзень усім добрым людзям. Калі вы маеце такую рэдкую машыну, тым больш старую, як гэта Subaru Libera, то вы сутыкнеце з такой праблемы тармазоў. Бо тармазы тут усе яны закарэлі, калодкі сцёрліся. Новага такога, на жаль, нічога не набыць. Таму сын вырашыў праблему іншым чынам. Ён замовіў вось такія калодкі. Гэта на Subaru Justy. Яны па памерам аднолькавыя, вось па вонкавым, па дыаметру, але розныя тут па розным усталёвачным адтулінам. І нам прыйшлося прасіць сварнога, каб ён наварыў, і Алесь свердляваў адтуліны новыя, і тады толькі з такой дапамогай яны ўсталі. Бо старыя калодкі, яны ўжо вось такія сталі не вельмі добрыя. І яшчэ трэба хочацца адзначыць, што на новых калодках не было вось гэтых механізмаў ручнога тормозу, подтяжкі. Таму прыйшлося ўсё гэта зразаць са старых і пераклепваць сюды. Ну, гэта з калодкамі, дзякуй Богу. Вось гэтыя вось салдатікі таксама новыя. З якой машыны? Класікі. З класікі нейкай ВАЗ-класікі. Набывалі і усталёўвалі. По цыліндрам тармазным. Тут з акі покупаўся такі цыліндр. Ад яго даставаліся прашанькі. Яны, дарэчы, падышлі сюды як свае родныя. Падышлі таксама манжеты сюды, ўсё падышло. І мы забралі, Алесь сабраў па-новаму тармазны цыліндр. Вось так выглядае старыя прашанькі, новыя там ужо усталёваныя. І вось, калі ласка, ёсць магчымасць ездзіць далей. Ну, мы яшчэ паглядзім, пракачаем тармазы, запусцім з двух бакоў усё гэта. І тады дадзім ведаць, як і што. Ну, я спадзяюся, ўсё ў нас атрымаецца. Усім усяго найлепшага.